Запрашаем усіх падысці бліжэй да цямніцы. Будзем распачынаць нашу супольную малітву. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Езу наймілейшы, толькі Ты літуешся над намі і прабачаеш нам, не зважай на грахі нашыя, але на давер, які ўскладаем на бясконцую дабрыню Тваю, і прымі ўсіх нас дадому найлітасцівейшага сэрца свайго, і не адпускай нас з яго навекі. Просім Цябе праз любоў Тваю, якая яднае Цябе з Айцом і Духам Святым. Ойча, спрадвечны, глянь вокам міласэрнасці сваёй на бедных грэшнікаў і на ўсё чалавецтва, якое ўкрыта у найлітасцівейшым сэрцы Езуса. І дзеля яго балеснай мукі акажы нам сваю міласэрнасць, каб мы праслаўлялі ўсемагутнасць Тваёй міласэрнасці на векі вечныя. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Веру ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, у Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе цела і кроў, душу і боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста. Дзеля Яго балеснай мукі. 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 Ойча спрадвечны, ахвярую Табе цела і кроў, душу і боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста. Дзеля Яго балеснай мукі. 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 Ойча спрадвечны, ахвярую Табе цела і кроў, душу і боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста. Дзеля Яго балеснай мукі. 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 Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста. Дзеля Яго балеснай мукі. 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 Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста. Дзеля Яго балеснай мукі. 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 Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны. О кроў і вада, якая выцекла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. О кроў і вада, якая выцекла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. О кроў і вада, якая выцекла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Езу, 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 Кір'е элейсон, Хрысце, пачуй нас, Ойча з неба Божа, Сыне Адкупіцель свету Божа, Духу Святы Божа, Святая Тройца Адзіны Божа, міласэрнасць Божая, бязмежная годнасць Стварыцеля, міласэрнасць Божая, найбольшая дасканаласць Адкупіцеля, міласэрнасць Божая, неспасцігальная любоў Асвяціцеля, міласэрнасць Божая, незразуметая таямніца Святой Тройцы, міласэрнасць Божая, праяўленне найвялікшай моцы Пана, міласэрнасць Божая ў стварэнні духаў нябесных, міласэрнасць Божая, якая кліча нас з небыцця да існавання, міласэрнасць Божая, якая ахоплівае ўвесь сусвет, Міласэрнасць Божая, якая адорвае нас несмяротным жыццём. Міласэрнасць Божая, якая ахоўвае нас ад заслужанага пакарання. Міласэрнасць Божая, якая ўздымае нас з няшчасця граху. Міласэрнасць Божая, якая апраўдвае нас у слове ўцелаўлёным. Міласэрнасць Божая, якая струменіць з ранаў Хрыстовых. Міласэрнасць Божая, якая сыходзіць з сэрца Езуса. Міласэрнасць Божая, якая дае нам Найсвяцейшую Панну Марыю за Маці міласэрнасці. Міласэрнасць Божая ў аб'яўленні таямніцаў Божых. Міласэрнасць Божая ва ўстанаўленні паўсюднага Касцёла. Міласэрнасць Божая ва ўстанаўленні святых сакраментаў. Міласэрнасць Божая ў сакраменце хросту і пакаяння. Міласэрнасць Божая ў сакраменце алтара і святарства. Міласэрнасць Божая ў пакліканні нас да святой веры. Міласэрнасць Божая ў навяртанні грэшнікаў. Міласэрнасць Божая ў асвячэнні справядлівых. Міласэрнасць Божая ва ўдасканаленні праведнікаў. Міласэрнасць Божая — палёгка для хворых і церпячых. Міласэрнасць Божая — суцяшэнне змучаных сэрцаў. Міласэрнасць Божая — надзея для тых, хто ў роспачы. Міласэрнасць Божая, якая спадарожнічае ўсім людзям заўсёды і ўсюды. Міласэрнасць Божая, што апярэджвае нас ласкамі. Міласэрнасць Божая — супакой паміраючых. Міласэрнасць Божая — нябесная раскоша збаўленых. Міласэрнасць Божая — прахалода і палёгка душаў чысцовых. Міласэрнасць Божая — карона ўсіх святых. Міласэрнасць Божая — невычэрпная крыніца цудаў. Баранку Божы, які праявіў найбольшую міласэрнасць у адкупленні свету на крыжы. Баранку Божы, які міласэрна ахвяруеш сябе за нас падчас кожнай святой імшы. Баранку Божы, які з бясконцай міласэрнасці адпускаеш грахі нашыя. Міласэрнасць Божая панад усе яго справы. Молімся. Божа, міласэрнасць Твая бязмежная, а скарбы літасці бясконцыя. Глянь на нас ласкава і умацуй нашую надзею на міласэрнасць Тваю, каб мы ніколі, нават у самых цяжкіх выпрабаваннях, не паддаваліся роспачы, але заўсёды з даверам згаджаліся з Тваёю воляю, бо Ты сама міласэрнасць. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Валадара міласэрнасці, які з Табою і Духам Святым аказвае нам міласэрнасць навекі, у імя Айца і Сына і Духа Святога.